Зима, яе песень цудоўная ігра, вароны над дахамі кра, паўночная вятруга крануў саксафон, у яго надзвычайны тон. Л. Цар пераклаў з чэшскай мовы Мікола Хведаровіч. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Джаз БССР перад гісторыяй надварот 40-я частка, ура! Наш шпацыр па галерэі міжваенных артыстаў, датычных заходняй Беларусі і Беластоку, у прыватнасці, рушыць далей у кірунку адваротным бегу часу. Песні наступнага беластокера набылі вядомасць як сярод берлінскіх геяў, так і кангалескіх рыбакоў. Сваёй славай яму была абавязаная Марлен Дытрых, з ім лічыў за гонар мець супрацу Альфред Хічкак. Знаёмцеся, Міша Шпалянскі. Кампазітар, піяніста, дырыгент і часам спявак. Напісанне і гучанне прозвішча мадыфікавалася ў залежнасці ад месца знаходжання героя, таму ў нямецкіх крыніцах ён Шполянскі, літара «С» перад «П» чытаецца як «Ш», у польскіх тэкстах таксама праз «Ш» і з мяккім «Н» Шполянскі, у брытанскіх і расійскіх праз «С» Сполянскі.
Прозвішча можа мець адносіны да ўкраінскага гораду Шпола у цяперашняй Чаркасскай вобласці. Кракатук. Аўтарытэтны джазавы рэсурс «Джаз-Гешихтен» джазавай гісторыі наўпрост указвае месцам народзінаў Вайс-Русланд, то бок Беларусь. Буклет з дыску канцэртовай аркестры BBC удакладняе. Нарадзіўся ў Беластоку, тады ў Расіі, цяпер у паўночна-ўсходняй Польшчы ля беларускай мяжы. Звернемся да аўтара рэсурсу «Jewish Białystok» грамадскага музею габрэяў Беластоку рэгіёну Пятра Знанецкага. Tak, no w ogóle historia Miszy Szpoliańskiego jest bardzo ciekawa. Гісторыя Мішы Шпалянскага вельмі цікавая, бо сапраўды гэта гісторыя няспынных уцёкаў ад пагрозаў. У Англіі існуе фонд Мішы Шпалянскага і займаецца ягонай творчай спадчынай. Ад іх удалося здабыць некаторую інфармацыю. Аказалася, што ў Польшчы ён зусім невядомая постаць, тым больш у Беластоку. Tym bardziej w Białymstoku. Згаданая панам Пятром фундацыя завецца «The Misha Spoliansky Trust». Ёй апякуецца старэйшы ўнук кампазітара Крыс Келлі. Містер Крыс прадаставіў у нашае распараджэнне неапублікаваную аўтабіяграфію свайго дзеда. Кажа, што пасля некалькіх рэдакцыяў мемуары «Goodbye Trouble» вырашылі не выдаваць, бо расповед атрымаўся больш анекдатычным, чым дакументальным. Кракатук. Сам аўтар называў свой жыццяпіс нуднай гісторыяй поспеху. Ці пагодзіцца з тым унук? У некаторых аспектах я згодны. Я разумею, што маецца на ўвазе. У яго была шчаслівая сям'я, ён дасягнуў пэўных поспехаў у кар'еры, але разам з тым не пазбегнуў і пэўных паразаў. Рана стаў сіратой. Не думаю, што ён лічыў сябе лёсікам. Мой дзед ніколі не адчуваў жалю да самога сябе, не шкадаваў сябе з тае прычыны, што яму пастаянна даводзілася пераязджаць з краіны ў краіну з палітычных і рэлігійных прычынаў. Вёў качоўны лад жыцця. Таксама ў яго, да прыкладу, мелася некалькі музычных кампазіцыяў, якія не былі прынятыя публікай. Як, напэўна, у любога мастака ёсць творы, якія атрымлівалі не найлепшую рэакцыю прэсе, але ён тым не надта пераймаўся. Сям'я заўжды з'яўлялася ягонай апорай. Дзядуля любіў, калі навокал было шмат дзяцей і ўнукаў, валодаў выдатным пачуццём гумару, яго ўсе любілі за самаадданасць, бо ён шмат рабіў для іншых. Такім чынам, Мішу Шпалянскаму, канешне, шанцавала ў жыцці, хоць былі няўдачы. Аднак ён заўжды рабіў усё, што мог у дадзенай сітуацыі. Schlafe, mein Liebling, ach schlafe in seliger Ruhe. Lieb, ich verspreche dir, dass ich dir wirklich nicht tu. Was mit mir bloß geschehen, wirst du mich denn auch verstehen? Wäre es erst so weit und schon da die Zeit, dass ich sagen dir kann, Baby, wenn du unartig bist, Baby, wirst du heut nicht geküsst, wenn du aber lieb bist zu mir, Baby, dann verspreche ich dir, bist du mein Frauchen erst und ich dein glücklicher Mann. Klopft eines Tages ganz leise der Klapperstorch an. Ich öffne stolz ihm die Türe, ihn in dein Zimmerlein führe. In der Wiege klein liegt ein Kinderlein und wir singen's in Schlaf.
Baby, wenn du unartig bist, du. Baby, wirst du heute nicht geküsst, du. Wenn du aber lieb bist zu mir, Baby, dann verspreche ich dir, du. Baby, wenn du unartig bist, du. Baby, wirst du heute nicht geküsst, du. Wenn du aber lieb bist zu mir, Baby, dann verspreche ich dir, du. Першыя прыкладна 20 год свайго жыцця у канспектыўным пераказе самога Мішы Шпалянскага выглядаюць гэтак. Mein Vater war ein Opernsänger und meine Geschwister waren Musiker. Mein Bruder war ein Cellist. Мой бацька быў оперным спеваком, брат і сястра таксама займаліся музыкай. Брат віяланчэліста, сястра канцэртовая піяністка. У нас дома заўжды гучала камерная музыка, я мог класціся спаць і прачынацца з ёю. Я нарадзіўся ў Расеі, у Беластоку. Мне было 5 гадоў, калі давялося эміграваць з Расеі, і я аказаўся ў Вене, дзе вывучыў нямецкую мову. А пасля праз Кёнігсберг ва ўсходняй Прусіі і Дрезден я трапіў да Берліна. Там пайшоў у школу, у кансерваторыю і пачаў сваю кар'еру ў кавярнях, потым у кабарэ. Мы ж заглыбімся ў дэталі. treffe mich am Brandenburger Tor mit einer schönen Frau und ich weiß ganz genau, ich werde glücklich sein wie nie zuvor, denn ich hab heute Abend etwas vor. Mein Mädel steht am Brandenburger Tor und wartet dort auf mich. Heute Abend ziehe ich als Sieger durch das Brandenburger Tor. Ich hab heute Abend etwas vor, mein Mädel steht am Brandenburger Tor und wartet dort auf mich. Heute Abend zieh ich als Sieger durch das Brandenburger Tor.
Згодна з абноўленымі ў 2020-м дадзенымі онлайн-рэсурсу Deutsche Biografie, бацьку Мішы Шпалянскага звалі Паўлам, альбо па-габрэйску Пінхусам, Машковым, і паходзіў ён са старадаўняга палескага гораду Радамышля, што колісь уваходзіў у ВКЛ, а цяпер адносіцца да Украіны. Чаму Міша не насіў прозвішча бацькі, не надта зразумела. У аўтабіяграфіі ён увогуле называе тату Паўлавым. Магчыма, то быў сцэнічны псеўданім, бо тузін гадоў бацька адслужыў у Марыінскім тэатры ў Санкт-Петербурзе як барытон, а затым сканцэнтраваўся на гастролях па імперыі ды замежжы. Кракатук. Гэтак падчас аднаго з тураў Машкоў Паўлаў пазнаёміўся з варшавянкай Барбарай, якая мела артыстычны бэкграунд. Яны сталі гастраляваць разам, ды і ажаніліся ў Петербурзе. Там жа з'явіліся першыя дзеці, сын Шура і дачка Ліза, якія пазней зрабілі добрую кар'еру ў сферы акадэмічнай музыкі. Бацька напісаў оперу для дзяцей з уласным лібрэта па-расейску, некалькі харавых кампазіцыяў. Як піша Міша, глава сям'і быў Філантропам і ідэалістам, аднолькава цікавіўся філасофіяй і мастацтвам усіх кшталтаў. Паслухаем песню індыйскага госця аўтарства Мікалая Рымскага-Корскага з фартэпіянным акампанементам Шпалянскага. Спявае Рыхард Траубер. Die tiefen Felsenhöhlen, die Mantel schwer und herrlich nicht zu zählen, an Indiens Strand, im Пасля некалькіх паспяховых выступаў у Беластоку, Градзенскай губерніі, Паўлу Машкову прапанавалі выгодны тэрміновы кантракт у мясцовай лясной оперы. У выніку сям'я пераехала з колішняй сталіцы Расіі у цяперашнюю сталіцу Падляшша, а праз год 43гадовая пані Барбара нарадзіла трэцяе дзіця. У дакументах засталася дакладная дата – 28 снежня 1898 году. Яны назвалі яго Міхаілам, інакш вядомым як Міша, і гэта быў я, распавядае ў мемуарах Шпалянскі. Мой самы першы ўспамін – гэта як я ляжу маладзенцам у драўлянай калысцы і гляджу ў столь. Кракатук. Родны дом Мішы, мяркуючы па ўспамінах, знаходзіўся непадалёк ад кашараў царскіх войскаў. На нашыя гульні ў вайну, магчыма, паўплывалі баракі ў канцы пагорыстае дарогі. Там быў вялікі пляц, кашары знаходзіліся ў правым куце, і, не звяртаючы ўвагі на жаўнераў, мы ўсе з задавальненнем гралі ў снежкі на тым пляцы ўзімку. Наталля Філіновіч з музею войска ў Беластоку адказала, што гэтых двух сказаў недастаткова, каб вызначыць вуліцу, на якой жыў Шпалянскі. Але па стане на канец 19 стагоддзя варыянтаў не так шмат. Назову сучасныя імёны вуліцаў: Кавалерыйская, Артылерыйская, Бэма, Валадыёўскага і Траўгута.
Вуліца Траўгута, раней маёнтак Ігнатовіча ў зімем Калёнія, візуальна найбольш адпавядае сціпламу апісанню ва ўспамінах Мішы. Ад скрыжавання з вуліцай Сянкевіча сапраўды ўздымаецца пагорак, а далей па абодвух баках стаяць барачныя будынкі, значна пераробленыя за мінулыя гады. У Камяніцы, доме стральца, што засталася ад базавання 64-га казанскага палку пяхоты, зараз знаходзіцца гатэль, а колішняя палкавая царква перабудаваная ў касцёл. Дарэчы, пазней, у часы Другой Рэчпаспалітай, там жа на Траўгута месціўся 42-гі пяхотны полк, які меў у складзе аркестру з кларнетамі ды саксафонамі. Слухайце частку 35. Кракатук. Шпалянскі яшчэ прыгадвае казачы хор, з якім займаўся ягоны бацька. Згодна з архіўнымі дадзенымі, казацкія палкі на той час месціліся ў падляскім Шчучыне. Для мяне яны здаваліся гігантамі, і ўражанне ўзмацнялася, таму што яны спявалі магутнымі і рэзананснымі галасамі, так званымі чорнымі басамі, бассо профондо. Тыповая расійская харавая тэхніка, дзе бас-вакалісты спяваюць на актаву ніжэй за нармальны дыяпазон. Вечерний звон, вечерний звон, так много Маюцца сведчанні, што пан Павал, бацька Мішы, выступаў і ў сінагозе як кантар, а харавыя заняткі часта праводзіў проста ў сваім доме. У прыватнасці інструктаваў хоры лясной оперы, якая паводле ўспамінаў сына адпаведна знаходзілася пасярод сасновага бору. З хатнімі практыкаваннямі ў Мішы звязаны самы ранні эратычны ўспамін. Аднойчы жаночы хор абступіў наш вялікі абедзены стол і спяваў. У мяне атрымалася знайсці пад стол шлях, і адтуль я мог вывучаць стройныя жаночыя ножкі, ды не змог утрымацца, каб не дакрануцца. Адна дзяўчына ўскрыкнула, усе астатнія таксама падскочылі, падумаўшы, што гэта можа быць мыш, а ў дадзеным выпадку акурат мыш. Маё імя сугучнае з мышшу па-расейску. Бацька выдаліў з пакоя хутка спелага фетышыста ног. Кракатук. Застаўся беластоцкі фотаздымак, дзе малы Міша сядзіць паміж двума падобнымі вусатымі мужчынамі. Адзін з іх бацька, другі дзядзька. Пра Беласток мы з дзедам вельмі мала размаўлялі, канстатуе Крыс Келлі. Ён з'ехаў з Беластоку ва ўзросце прыкладна 5-6 гадоў. На жаль, не распавядаў пра месца свайго нараджэння. Я не шмат апытваў сваіх дзеда і маці. Можна, канешне, знайсці для гэтага тлумачэння, апраўданні, але тым не менш я пра гэта вельмі шкадую.
Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Krakatuk. Im damals russisch regierten Bialystok geboren. Sein Vater war Sänger an der dortigen Oper. Фрагмент з архіўнага інтэрв'ю Мішы Шпалянскага. Я асабліва не бачыў свет, а пачаў вандраваць праз пагромы ў Расіі. У сваёй аўтабіяграфіі наш герой таксама сведчыць, што пакінуць Беласток, сям'ю Машковых Шпалянскіх, змусілі габрэйскія пагромы, якія на пачатку 1900-х гадоў сталі Часткай паўсядзённасці. Міша памятае, як аднойчы вайсковая вахта на іхняй вуліцы смальнула ў паветра дзеля жарту, акурат калі сям'я праходзіла побач. Другім прыпынкам стала Варшава, уся занятая расейцамі. У Варшаве яны спыніліся ў сваякоў маці і пражылі год, бо там аказалася не нашмат лепей, чым у Беластоку. Дарэчы, брат Міша уладкаваўся ў варшаўскую сімфанічную аркестру віяланчэлістам, а сястра паступова авалодавала фартэпіянным мастацтвам. Адтуль у Каліш, чароўны маленькі жывапісны гарадок з уласным оперным тэатрам, куды запрасілі тату. З Калішам, нагадаю, звязаная гісторыя першага беларускага вакальнага джаз-бэнду. Адсылаю ў серыю 24-ю. У тамтэйшым парку Міша любіў браць лодку на пракат, запомніў эстраду з паркавай аркестрай. І менавіта ў Каліша ён упершыню пабачыў Паўла Машкова на сцэне. У оперы Пятра Чайкоўскага «Яўген Анегін» тата Шпалянскага выконваў адну з галоўных роляў. Сам Міша запомніў наступнае. У оперы ёсць пісталетная дуэль, і Анегін падае пасля стрэлу на падлогу. Я падумаў, што гэта праўда, і закрычэў. Мяне забралі з зале і адвялі да таты за кулісы. І тут я адкрыў для сябе зусім новы дзіўны свет. Згодна з пушкінскім сюжэтам, праўда, гіне не Анегін, а ягоны сябар Ленскі. Кракатук. У Калішы пан Павал знайшоў для сына настаўніка музыкі. У хлопчыка выявіўся абсалютны слых. Скрыпка ды віяланчэль папросту выпадалі з рук. Больш прыйшлося даспадобы фартэпіяна, на якім Міша займаўся заўжды, калі была мажлівасць. Неўзабаве, засвоіўшы акорды і гармонію, вучань склаў першую невялікую мелодыю, чым заслужыў азначэнне бацькі «Мой маленькі Моцарт». Крыскеллі даслаў нам гэты твор. Яго першая кампазіцыя, напісаная ў 6гадовым узросце, завецца «Скерцо» – «Жарт». І я маю запіс фартэпіяннага выканання самім аўтарам. Пасля заўчаснай смерці маці ў 1905-м сям'я распалася. Пані Барбара раптоўна памерла ў каліскай кавярні на вачах малодшага сына, калі ўстала, каб прывітаць заўважанага на адлегласці верагоднага знаёмага. Пасля гэтага брат і сястра Мішы з'ехалі ў Берлін, а пан Павал вырашыў пачаць усё спачатку і прыхапіў малодшага сына ў іншую краіну. Кракатук. Наступная станцыя Вена. І вы памятаеце венскую музыку? Так, выдатна памятаю.
Ja, schon. Бацька і сын пасяліліся ў кватэры на беразе Дуная. Першы працягнуў выкладаць спевы, а другі ў мемуарах прыгадвае, што ў двары дома выступалі ідыскія тэатральныя трупы, якім гледачы кідалі грошы праз вокны. Даводзілася чуць і салённых музыкаў у парку Пратер. Мне было амаль 8 год, і я стаў сапраўдным паліглётам. Моя самая першая мова расейская, затым я крыху вывучыў польскую, а цяпер мне трэба было засвойваць нямецкую в Вене. За 3 наступныя гады я навучыўся гаварыць на гэтай мове як карэнны венец. Sie sagte, war aus Kaffeesatz und nannte dem Mädchen ihren Schatz. Sie wohnte Mulakstraße 6, die Kartenhexe. Sie half manch unerfahrenem Ding, wenn's einer mal daneben ging. Das Geld steckt sie in die Kassette, in ihrem Bette. Sie hielt nen Goldfisch sich aus Blech und einen Kater, der sich frech ergötzt an dem Salatgewächse der Kartenhexe. Einst kam die Elli, welche schielt, die's mit dem Blutchen Tommy hielt, und fleht sie an, dass sie rette vorm Wochenbette. Die alte Lüster nach dem Geld hat sie sich abends hinbestellt zum Hause Mulakstraße 6, der Kartenhexe. Nachts klang ein Fall, dann war es stumm. Der Kater stieg im Zimmer und macht die leere Geldkassette zu seinem Bette. Als sich 3 Tage niemand rührt, fand man wie ein Paket verschnürt auf ihrer Stirn 2 Blutjekelexe, die Kartenhexe. Das Paar blieb kalt auch vor Gericht und blieb es, wenn die Wunde nicht von neuem noch geblutet hätte im Totenbette. Das Recht nahm den gewohnten Lauf, die Hölle nahm sie alle auf. Das Paar in würdigem Konnexe mit ihrer Hexe. Па словах Мішы, бацька па-ранейшаму перажываў скон маці, на гэтым тле пачаліся праблемы з горлам, выявілі рак. Пан Павал лячыўся ў Кёнігсбергу у добрага сябра доктара Балюмінскага. Пасля параілі працягнуць працэдуру ў Дрэздане. Шпалянскаму давялося забыцца на венскі дыялект і навучацца саксонскай манеры маўлення, якія між сопку вельмі адрозніваліся. Кракатук. Крыс Келлі каментуе моўныя здольнасці дзядулі. Well, I suppose, yes, it would have been Russian. Не ведаю, наколькі добра ён размаўляў па-расейску. А як наконт габрэйскай мовы, ідыш? Думаю, не ведаў. Калі ў яго бралі інтэрв'ю, то нямецкая мова была асноўнай. Вельмі добра ведаў і ангельскую, спрабаваў вывучаць італьянскую, што было даволі забаўна. Very well. He's trying to learn Italian, which was actually very amusing. Jack Smith, so geht heute ein Flüstern, brachte dieses Flüstern auf. Und ein Interview frug lüstern, Smith, wie kamen Sie darauf? Sind Sie ledig, können Sie lachen, sagen Sie, wie Sie das machen und womit? Das Sonderbare, was verdienen Sie im Jahre? 1000 Fragen man ihn fragt, worauf ihn Jack Smith gesagt. I'm sorry, I'm really sorry. I'm whispering, mir ist heute so whispering zumute. Früher, in gemeinster Weise, frieben ohne Rast und Ruhe. Heute ist man für ganz leise und man flüstert sich nur zu. Zwischen Eltern und Geschwistern hört man nur Geflüster flüstern auf den Wellen dumpf und düster.
hört man wieder Weibeflüster zu der Dame neueste Tour. Sagt der Tischherr, flüsternde nur. I'm so blue, ich bin heut so blue. Wonderful, sweetheart. I'm springtime, mir ist heut so Springtime zumute. Wisst ihr, als das Opernhäuschen damals noch nicht verbaut, kam das Häuschen aus dem Häuschen, sang Caruso klar und laut. Heut ein Sänger, dem passiert war, dass er stark indisponiert war, stieß darauf enorm im Preise, weil er heiser sang und leise, bald singt Lohengrin ganz bestimmt. Er von Elsa Abschied nimmt. I'm sorry, I'm schrecklich sorry. У Дрэздане Павел Машкоў пераклаў сваю яшчэ пецярбургскую дзіцячую оперу на нямецкую мову. Твор уключаў 2 акты з песнямі, танцавальнымі нумарамі і меў загаловак «Nächstenliebe» – «Міласць бліжняга». А Міша ў 10 год даў свой першы фартэпіяны выступ. Я выканаў санату Моцарта фа-мажор. Прыкладна на паўдарозе я разгубіўся, і таму давялося даволі доўга імправізаваць у моцартаўскім стылі, пакуль я ізноў не зарыентаваўся і не завершыў з поспехам. Я быў узнагароджаны мноствам апладысментаў, і ніхто не ганарыўся мною болей за маіх настаўнікаў, якім было вельмі прыемна, што я не пасароміў іх. Сумняюся, што нехта з публікі штосьці заўважыў, і моя здольнасць да імправізацыі даказала сваю моц. Кракатук. Пасля таго дэбюту хлопчык Міша ўладкаваўся ў дрэзданскі цэнтраль-тэатр, дзе паказвалі аперэты, але не піяністам, а клакёрам. За 50 пфенінгаў мусіў пляскаць уладкі ў вызначаных шэфам пунктах. Асобныя з пачутых у тэатры мелодыяў Міша адразу ж падбіраў на фартэпіяна. Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, gute Nacht. Wir hoffen, dass es Ihnen Freude macht und wünschen, wenn es Ihnen Beifall hat. Guten Appetit für die nächste Platte. У 1909 годзе Міша Шпалянскі застаўся круглым сіратой, а з-за ўзніклых праблемаў з валасамі трапіў на 1,5 месяцы ў шпіталь, стаў насіць парык. Пры шпіталі мелася каталіцкая школа. Настаўнік быў фанатыкам, я баяўся яго да ягонай строгасці. Ён хадзіў ад лаўкі да лаўкі і наўздагад спыняўся, каб задаць пытанне. Прыспеў жахлівы момант, калі ён павярнуўся да мяне і стаў перада мной, каб задаць пытанне. Я ўвогуле згубіў голас, ён пачакаў нейкі час, і як толькі зразумеў, што я не ведаю адказу, так моцна шарахнуў мне па вушах, што я згубіў і слых, і зрок на некалькі імгненняў. Я папросту не адважыўся сказаць яму, што спавядаю юдэйскую веру. Кракатук. Гэтак Шпалянскі апісвае выпадак ва ўспамінах, аднак унук асаблівыя рэлігійнасці ў ім не заўважыў. When he came over to England, he joined in with the sort of Jewish community, because that was what... Калі ён прыехаў у Англію, трапіў у супольнасць, дзе камунікавалі на ідышы, то ён ніколі не выяўляў сябе практыкуючым юдэем. Увогуле ён пазбягаў абмяркоўваць такія тэмы, як палітыка і рэлігія. І калі цікавіліся ягоным меркаваннем па гэтых тэмах, ён толькі ківаў галавой. Разумею такую пазіцыю. Yes, exactly.
musikalisch bin ich sehr und verrückt, wenn ich was höre. Von Bach und Liszt und vieles ist der Grund, warum ich dich begehr. Denn du bist Musik an sich, nur in Tönen fühle ich dich. Und wär ich nicht feige und hätte ich eine Geige, dann spräche jeder Geigenstrich für dich, für dich, für dich, für dich. Dein Leib ist eine Rhapsodie, geschaffen von Gott. Doch Satan war im Komplott, weil er der Sünde süßen Schimmer dir lieh. Der Beine zarte Melodie, verwirrend und voll. Dein Blick ein weicher Akkord, Liebesumflor, macht mich aufs Wort. Toll, dein Leib ist eine Rhapsodie in Moll. Wenn ein Dichterling vielleicht mit der Rose dich vergleicht, dann lächle ich und denk für mich, wie wenig dieses Beispiel reicht. Eine Rose ist ein Leib, wenn ich selber ihn beschreibe. Nicht Tulpe, nicht Aster und nicht Alabaster, nicht Elf, nicht Nix, nicht Kind, nicht Weib. Dein Leib, dein Leib, dein Leib, dein Leib, dein Leib ist eine Rhapsodie, geschaffen von Gott. Doch Satan war im Komplott, weil er der Sünde süßen Schimmer dir lieh. Der Beine zarte Melodie, verwirrend und voll. Dein Blick ein weicher Akkord, Liebesumflor, macht mich aufs Wort toll. Dein Leib ist eine Rhapsodie in Moll. Der Beine zarte Melodie, verwirrend und voll. Dein Blick ein weicher Akkord, Liebesumflor, macht mich aufs Wort toll. Dein Leib ist eine Rhapsodie in Moll. Also von Wien aus die erste Station war Königsberg in Ostpreußen. У Кёнигсбергу ва ўсходняй Прусіі я пражыў 4 гады, ды з расійскім пашпартам. Mit dem russischen Pass. Сям'я згаданага раней доктара Балюмінскага забрала Мішу Шпалянскага ў Кёнигсберг, дзе ўладкавала ў школу-інтэрнат для дзяўчынак. Як вы, мажліва, здагадаліся, гэта не мела вялікага поспеху. Я, сапсаваны прыгожымі дзяўчынкамі, спачувальнымі настаўнікамі, канешне, абсалютна нічому не навучыўся. Тады Балюмінскія перавялі музыку-сірату ў лякальную школу і аплачвалі яму месяца ў пансіянаце. У цэлым, паводле аўтабіяграфіі Шпалянскага, ягоныя юначыя гады ў Кёнигсбергу прайшлі спакойна ды весела, хоць і без сям'і. Міша сведчыць, што ў падлеткавым узросце пачаў граць у розных дамох, тады яшчэ прускага гораду, і нават стаў кімсьці кшталту салённага куміра. Кракатук. Пра сваё юнацтва ў цяперашнім Калінінградзе распавядзе менскі джазавы піяніст і кампазітар Андрэй Шпянёў. Спадар кажа, што за нямецкім часам вуліцы гораду насілі імёны кампазітараў і канцэптуальна перасякаліся. Сколько? 12, по-моему, улиц с именами композиторов. И они так вот так, начиная от Баха, Бетховена, Моцарта, Йоахим, это был такой скрипач, Брамс, Шуберт, Штраус, что там, Глюк, потом Лорд Цинк, царь-плотник такая была в России опера, кстати, немецкого композитора. Еще, да, где-то Карл Мария Вебер, там рядом с нами тоже была улица, но сейчас ее нет, к сожалению. Отто Николаев был такой немецкий композитор, и он был основателем Венского филармонического оркестра. И это немецкие названия. Да, Димитров. Да, Моцарт это Репина, Кирова это Бетховена и так далее. Вот. То есть, как шутили, от Адама до Потсдама как будто города и не было. Уже ему было 700 лет этому городу. Нет такого города. Какой? Что смеете? Это процветающий советский город. А слушала я все время программ перший разговорно польская, как говорится. Вот. А у нас там прием хороший. Калининград. Да. И музыкальные программы потрясающие. Потом, конечно.
nadeszła ta noc, która mi musi to powiedzieć, czy kochasz mnie. Dziś nadeszła ta noc, już więcej nic nie zechcę wiedzieć, gdy powiesz nie. O, słysz, jak płonie mój śpiew, na krańce świata mknie i w niebo wzlata jak stan. Dziś nim świt płynie drzew, dziś powiedz mi, że tak. Адам Астон выканаў польскую версію аднаго з гітоў Мішы Шпалянскага. Кракатук. Да, берлінскі перыяд у жыццяпісе Мішы скончыўся ў 1914-м. На пачатку Вялікай вайны музыка, як сам піша, знаходзіўся не на тым баку мяжы. Я упакаваў у коробку тое нешматлікае, што меў, і выправіўся ў Берлін. Помню, паездка ў цягніку выдалася жахлівай. Ён быў набіты да ўпору. Людзі тоўпіліся нават у праходах, усе былі запужаныя і чакалі на пальбу. На шчасце гэтага не здарылася, і калі я прыбыў у сталіцу Нямецчыны, мяне сустрэла сястра Ліза. Можна лічыць, што мой прыезд у Берлін стаў пачаткам дарослага жыцця. Мне цяпер было 16, і Берлін павінен быў стаць больш сталым домам для мяне. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук.